Калі затым Ісус даведаўся, што фарысеі пачулі, што Ісус здабывае больш вучняў і больш хрысціць, чым Ян, хоць сам Ісус не хрысціў, але вучні яго, дык пакінуў Юдэю і вярнуўся ізноў у Галілею. А выпала яму ісці праз Самарыю. Прыйшоў тады ў самаранскі горад Сіхар, недалёка ад паселішча, якое даў Якуб Язэпу, сыну свайму. І была там крыніца Якуба. І вось Ісус, змучаны дарогай, сядзеў пры крыніцы, а было каля 6 гадзіны. У той час прыйшла жанчына з Самарыі браць ваду. Кажа ёй Ісус: «Дай мне напіцца». Бо вучні яго пайшлі ў горад, каб купіць ежы. Кажа тады яму жанчына самаранка: «Як жа ты, юдэй, просіш вады ў мяне, самаранкі, бо юдэі цураюцца самаранаў». Адказаў Ісус і сказаў ёй: «Калі б ты ведала дар Божы, ды хто ёсць той, хто цябе просіць, дай мне піць, напэўна, прасіла б яго, і ён даў бы табе жывой вады». Кажа яму жанчына: «Гаспадару, не маеш нават чым зачэрпаць, а студня глыбокая. Адкуль тады возьмеш жывой вады? Ці ж ты большы за бацьку нашага Якуба, які нам даў гэтую студню, з якой сам піў і сыны яго, і скаціна яго?» Адказаў ёй Ісус і сказаў: «Кожны, хто п'е гэтую ваду, зноў смягнуць будзе, а хто нап'ецца вады, якую я яму дам, вечна не будзе смягнуць, але вада, якую я яму дам, станецца ў ім крыніцай вады, што бруіцца ў жыццё вечнае». Кажа яму жанчына: «Гаспадару, дай мне гэтае вады, каб я не адчувала смагі, ды не прыходзіла сюды за вадой». Кажа ёй Ісус: «Ідзі, пакліч мужа свайго і прывядзі сюды». Адказала жанчына і сказала яму: «Я не маю мужа». Кажа ёй Ісус: «Добра ты сказала, я не маю мужа. Бо мела ты 5 мужоў, а гэты, якога цяпер маеш, не ёсць твой муж. Гэта ты праўду сказала». Кажа яму жанчына: «Господи, бачу, што ты прарок. Бацькі нашы на гэтай гары пакланяліся, а вы кажаце, што ў Єрусаліме месца, дзе належыць пакланяцца». Кажа ёй Ісус: «Павер мне, жанчына, што надыходзіць час, калі ані на гэтай гары, ані ў Єрусаліме будзеце пакланяцца Айцу. Вы пакланяецеся таму, чаго не ведаеце, а мы пакланяемся таму, што ведаем, бо ад юдэяў збаўлення. Але надыходзіць час, ды ўжо надышоў, калі праўдзівыя паклоннікі будуць пакланяцца Айцу ў духу і ў праўдзе, бо і Айцец шукае такіх, каб пакланяліся яму. Бог ёсць дух, і тыя, што пакланяюцца яму, павінны пакланяцца ў духу і ў праўдзе». Кажа яму жанчына: «Ведаю, што прыйдзе Месія, значыць Христос. Калі ён прыйдзе, усё нам аб'явіць». Кажа ёй Ісус: «Гэта я, той, які з табою размаўляе». Неўзабаве прыйшлі вучні яго і дзівіліся, што ён размаўляе з жанчынаю, але ніхто не сказаў, пра што пытаеш, або пра што з ёй гаворыш. Жанчына ж пакінула збан свой
і вярнулася ў горад і кажа тым людзям: «Ідзіце і пабачце чалавека, які мне сказаў усё, што толькі я зрабіла. Ці гэта не сам Христос?» Дык выйшлі з горада і пайшлі да яго. Тым часам вучні прасілі яго, кажучы: «Раббі, еш». Але ён сказаў ім: «Я маю ежу, пра якую вы не ведаеце». Казалі тады вучні між сабой: «Няўжо нехта прынёс яму есці?» Кажа ім Ісус: «Мая ежа, каб выконваць волю таго, хто паслаў мяне, і каб скончыць справу яго. Ці ж вы не кажаце: яшчэ 4 месяцы і пачнецца жніво? Вось кажу вам, падыміце вочы вашыя і паглядзіце на прасторы, якія яны ўжо белыя да жніва. І жнец атрымоўвае плату і збірае плод на жыццё вечнае, каб і сейбіт, і жнец разам радаваліся». І гэтым спраўджваецца слова: «Адзін сее, а іншы збірае». Я паслаў вас жаць тое, над чым вы не працавалі. Іншыя працавалі, а вы карыстаецеся працай іх. І многа самаранаў з горада таго паверыла ў яго дзеля слоў жанчыны, якая сведчыла: «Ён мне сказаў усё, што я толькі зрабіла». І калі да яго прыйшлі самаране, прасілі яго, каб у іх пабыў. Дык прабыў там 2 дні, ды многа болей уверыла дзеля слоў яго. Жанчыне ж казалі: «Ужо не дзеля твайго аповеду верым, але дзеля таго, што пачулі і ведаем, што ён сапраўды збаўца свету Христос». А па 2 днях пайшоў адтуль у Галілею, хоць сам Ісус сведчыў, што прарок не мае пашаны ў сваёй бацькаўшчыне. Калі затым прыйшоў у Галілею, галілейцы прынялі яго, бо бачылі ўсё, што ўчыніў у Іерусаліме ў дзень свята, бо і яны прыходзілі на свята. Ісус ізноў прыйшоў у Кану Галілейскую, дзе зрабіў ваду віном, і быў там нейкі ўрадовец, якога сын хварэў у Кафарнауме. Ён, калі пачуў, што Ісус з Юдэі прыйшоў у Галілею, пайшоў да яго і прасіў, каб прыйшоў і аздаравіў сына яго, а ён ужо канаў. Сказаў яму Ісус: «Калі не ўбачыце знакаў і цудаў, не паверыце». Кажа яму ўрадовец: «Господи, прыйдзі, перш чым сын мой памрэ». Кажа яму Ісус: «Ідзі, сын твой жыве». Паверыў той чалавек слову, якое яму сказаў Ісус, і пайшоў. А калі быў яшчэ ў дарозе, слугі яго выйшлі насустрач яму, каб сказаць, што сын яго жыве. Спытаўся іх тады пра пару, якую яму палягчэла. Дык сказалі яму: «Учора о 7 гадзіне спынілася ў яго гарачка». Дык даведаўся бацька, што гэта быў той час, у які сказаў яму Ісус: «Сын твой жыве». І паверыў ён, ды ўвесь дом яго. І гэта другі знак учыніў Ісус, калі прыйшоў з Юдэі ў Галілею.